Добры дзень. Сёння мы вывучаем тэму словазлучэнне і сказ, знакі прыпынку у простых і складаных сказах. Давайтеце успомнім. Сінтаксіс гэта раздзел граматыкі, у якім вывучаюцца словазлучэнні і сказы, іх будова і тыпы. Пункуацыя, раздзел навукі абмове, якім вывучаюцца словазлучэнні і сказы звярніце калі ласка увагу слова злучэнне гэта два ці больш слоў звязаных па сэнсій граматычна адно з гэтых слоў з'яўляецца галоўным другое залежным гэта значыць падпарадкоўваецца галоўнаму прымае яго граматычную форму роду ліку склону рыклад, ранняя вясна, або толькі склону чытаць кнігу, прыехатьхаць на цягніку. Такая сувязь назывападпарадкавальной. Давайте паназіраем. У слова злучэнні ранняя вясна, галоўнае слово вясна, выражаная назоўнікам, залежна, ранняя, выражаная прыметнікам, Ад галоўнага да залежнага слова ставіцца пытанне, якая. Словазлучэнне, які слова называе прадмет з'яу, але больш дакладна, параўнайце. Канікулы, летнія канікулы, восень, залатая восень. У паветры лётае ў паветры, адзенне апранулилі адзенне запомните, слова злучэннями не з'яўляются спалучэнне дзейніка и выказніка, напрыклад, Сонейка светить, спалучэнне ад однородных членов сказа прыгожа и ласкава. составные лечэбники 45 спалучэнне назовника с прыназзовником, напрыклад, на небе, у час навальніцы. Давайтеце успомнім тыпы словазлучэнняў паводле прыналежнасці галоўнага слова да пэўнай часціны мовы. Дзеяслоўныя, у якіх галоўнае слова выражана дзеясловам, напрыклад, чытаць кнігу, галоўнае слово чытаць, іменныя, якіх галоўнае слово выражана назоўнікам, напрыклад, прыгожая кветка, галоўнае слово кветка, прыметнікам, напрыклад, мокры адрасы, галалоўнае слово мокры, лічэбнікам, пяты справа. Галоўнае слово пят, займеннікам, напрыклад, нехта з нас, галалоўнае слово нехта слоўныя у якіх галоўнае слова выражана прыслоўем напрыклад далёка ад горада галоўнае слово далёка звярніце увагу сказ гэта сінтаксічная адзінка мовы што складаецца з аднаго ці некалькі слоў якія выражаюць закончаную думку граматычна, інтанацыйна аформленую по законах мовы. Напрыклад, восьось і скончыліся летнія канікулы, надышла залатая восень. Звярніце ўвагу, чым адрозніваюцца сказ і слова злучэнне. Сказ служыць сродкам моўных зносін сродкам фарміравання і выражэння думкі выконвае камунікатыўную функцыю. Словзлучэнне служыць для больш дакладнай, чым слова назвы прадметаў, дзеянняў і іх прымет. Сказ мае граматычную снову один ці два галоўныя члены сказа. Словзлучэнне складаецца з галоўнага і залежнага слова. Сказ, характарызуецца сэнсавай і інтанацыйнай завершанасцю. А зараз націсніце калі ласка на паузу і выканайце за задание. а потым проверце яго. Склазіце сказы з прапанаваных слоў і запішыце іх у такім парадку, каб атрымаўся тэкст» проверце сябе давайте успомнім тыпы сказаў па мыце выказвання апавядаальныя пытальныя пабуджальныя по інтанацыі клічныя і няклічныя напрыклад прыйшла вясна Сказ по выказывания оповедальный, по интонации неокличный. Нехай прыдя весна, по мыти выказывания сказ побуджальный, по па интонации кличны. Хутка прыдя весна, сказ по выказывания пытальны, а по интонации неокличный. Націснеце калі ласка на паузу і выканайце заданне, а потым проверце сябе. Вызначце від сказаў паводле мэты выказвання і інтанацыі. Праверце сябе. Першы сказ: апавядальны, няклічны, другі пабуджальны, няклічны. Трэці сказ: пытальны, няклічны. Давайте успомнім. Па структуры сказы бываюць: простыя маецца толькі адна граматычная аснова, дзейнік і выказнік ці толькі адзін галоўны член сказа. Складаныя складаюцца з дзвюх ці некалькіх частак, простых сказаў, аб'яднаных у ад одно цэлае, сэнсава, граматычна і інтанацыйна наяўнасці да даных членаў сказы подзяляются на развітыя и неразвітыя таким чынам просты сказ гэта такі сказ у якім маецца толькі одна граматычная аснова дзейнік і выказнік ці толькі один галоўны член сказа напрыклад наступіла 88ень дзейнік наступіла выказнік Просто сказ. Складанымі называюцца сказы, якія складаюцца з дзвюх ці некалькіх частак, простых сказаў, аб'яднаных у одно цэлае, сэнсава, граматычна і інтанацыйна. Стаяла ранняя восень і яшчэ грэла Сонейка. Граматычныя асновы ў складаным сказе восень стаяла, Соніка грэла. Націсніце калі ласка на паузу і выканайце заданне. Потым проверце сябе. Выпішыце складаныя сказы. Падкрэслеце ў іх граматычныя асновы. Праверце сябе, Давайте успомнім знакі прыпынку у складаным сказе. Паміж часткамі складанага сказа ставіцца коска, напрыклад, Вясна яшчэ не прыйшла, а прырода ўжо прачнулася ад зімовага сну. Мы заўтра рана пойдзем у грыбы, калі яшчэ Соніка не прачнецца. А зараз націсніце калі ласка на паўзу і выканайце заданні. Потым проверце сябе. Падумайте, якія злучнікі могуць звязваць часткі складанага сказа. Праверце сябе. Да Давайте успомнім знакі прыпынку ў простым сказе. У канцы простага сказа ставится кропка коска кличник або пытальнік радзей шматкропье просты сказ может быть ускладнены однородными членами сказа напрыклад адлятаюць у вырай ластаўки шпаки жаворонки просты сказ ускладнены однородными дзельніками ластаўки шпакиты жаваранкі. Давайте паназіраем як правільна выканаць сінтаксічны разбор простых сказаў. сінімі вочкамі пазіралі з жыта васількі. Сказ апавядальны, неаклічны, просты, развіты. Другі сказ, важнона і ўрачыста кланяліся машыне рэдкія бярозы і дубы. сказ апавядальны, неклічны, просты, развіты, ускладнены аднароднымі дзейнікамі і акалічнасцямі. Звярніце ўваху як правільна падкрэсліваць галоўныя і даданыя члены сказа. Для самоконтроллю па вывучанай теме, выканайце прапанаваную тэставую работу.